because these are interlinked. So let's hear from Alexander Naukovich, an activist and also a volunteer fighting in Ukraine. Alexander. Вітаю спадарства, спадарыні і спадары дэпутаты Еўрапейскага парламенту. Я беларус. І сёння я выступаю перад вами не толькі як прадстаўнік свайго народу. Я выступаю як чалавек, які бачыць, як у Еўропе зноў паўтараюцца старыя памылкі. Памылкі часоў Чэмберлена, калі па маўклівым дазволе сфарміраваўся нацысцкі рэжым у Нямецчыне, які ў сваю чэргу падпісаў пакт з людажэрскім рэжымам у Савецкім Саюзе. І гэтыя два рэжымы развязалі другую сусветную вайну, распачаўшы ваенную кампанію супраць Польшчы ў верасні 1939 года. Пакуль еўрапейская кааліцыя ваявала супраць нацыстаў, Савецкі Саюз пашыраў сваю тэрыторыю, частка Фінляндыі і краіны Балтыі. Вы можете, конечно, сказаць, што высновы зроблены. Нацысцкі рэжым у Нямецчыны зруйнаваны, а Савецкага Саюзу больш няма, ён разваліўся. І тут я з вами пагаджуся часткова. Нацызм перамаглі і зрабілі высновы. А вось савецкі рэжым, які лічыўся турмой народаў, не разваліўся, а перафарміраваўся ў іншую форму турмы народаў, а менавіта Расійскую Федэрацыю. Так пра якія памылкі я кажу? Пра памылкі, што нельга маўчаць, і асабліва нельга верыць ворагу, калі агрэсію называюць палітыкай, ціск супрацоўніцтвам, а страту суверэнітэту унутранай справай. І Еўропа ўжо плаціла за такія памылкі ў мінулым. Для Беларусі цана гэтых памылак была жахлівай. Падчас Другой сусветнай вайны загінуў кожны чацвёрты беларус. Аднойчы я задаў сабе простае пытанне, чаму я, беларус, ваюю ва ўкраіне. Я задаў гэтае пытанне не ў кабінеце ці ў нейкім утульным кафэ. Я задаў яго сабе на фронте. Там, дзе гарэлі дамы, дзе цэлыя кварталы ў адно імгненне ператвараліся ў руіны, дзе людзі за некалькі хвілін гублялі тое, што будавалі ўсё жыццё. А самае страшнае, яны гублялі самае каштоўнае – свае жыцці. Мне патрэбны быў адказ, бо я не лічба ў статыстыцы, я чалавек, які павінен разумець, за што, за якія каштоўнасці я ваюю, навошта я рызыкую сваім жыццём. Бо ўсё жыццё я жыў з перакананнем, якое пасля Другой сусветнай вайны стала адным з галоўных прынцыпаў еўрапейскай цывілізацыі. Ніколі зноў. Я памятаю, як нам паўтаралі гэта ў дзіцячым садку і школе. Я памятаю слёзы на вачах ветэранаў, якія прыходзілі да нас. І я чуў іх шопат. Ніколі зноў. Але сёння маё пакаленне зноў вымушана стаць на абарону. Гэта азначае толькі адно, што памылкі, зробленыя учора, даводзіцца выпраўляць нам сёння. Гэта адказнасць, якая ўжо ляжыць на нашым пакаленні. Бо за памылкі нашых бацькоў адказваем мы, а за нашыя памылкі будуць адказваць нашыя дзеці. Таму ў нас няма права на слабасць, няма права адкладаць рашэнні на потым і няма права рабіць выгляд, што пагрозы не існуе. Калі сёння мы не прымем моцных і своечасовых рашэнняў, заўтра можа апынуцца ў трагедыі, у якой у нашых дзяцей ужо не будзе будучыні. І менавіта трэба ясна разумець, як дзейнічае гэтая пагроза. Расійская экспансія звычайна разгортваецца па адным і тым жа сцэнары. Спачатку вам кажуць, што гэта ўнутраная справа іншай дзяржавы і што знешні свет не павінен умешвацца. Потым пачынаецца ціск. Палітычны, эканамічны, інфармацыйны. Паступова ствараецца залежнасць, якая робіць краіну ўсё больш уразлівай. І калі гэтага ўжо дастаткова, калі краіна аслаблена і ізалявана, тады з'яўляюцца танкі і ракеты. Як прыклад, Чечня 90-х, Грузія 2008 год, Украіна 2014. Менавіта так гэта адбываецца і ў Беларусі. Беларусям занадта доўга навязвалі жыццё ў няпраўдзе. Нам гадалі, казалі, рускія гэта браты. Дзве дзяржаўныя мовы, та так прасцей. Гэта не захоп, гэта інтэграцыя. Гэта не ўмяшэнне, гэта саюз. Гэта не агрэсія, гэта палітыка. Нам прапаноўвалі мяккія словы, словы, якія павінны былі зрабіць усё цяжэй, бяспечней і зручней. Але ў гэтыя мяккія словы лёгка загарнуць праўду. А потым разам з праўдай можна ціха вынесці з гісторыі саму дзяржаву, без шуму, без супраціву. Таму беларусы або абараняюць сваю землю і сваю будучыню, або іх гісторыю забяруць і перапішуць. Таму мы павінны зараз называць рэчы сваімі імёнамі. У 1996 годзе Беларусь перажывала палітычны крызіс, і ўжо тады стала відавочна, што кіраўніцтва краіны фактычна дзейнічае пад моцным уплывам Крамля. Гэта быў сігнал, што лёс Беларусі пачаў вырашацца не толькі ўнутры самой Беларусі.
У 1999 годзе была падпісана дамова аб стварэнні саюзнай дзяржавы. З таго моманту пачала дзейнічаць адна і тая ж схема. Калі Беларусь спрабавала дзейнічаць самастойна, на яе пачынаўся ціск. Калі Беларусь маўчала, залежнасць толькі паглыблялася. У 2004 годзе газавы крызіс паказаў яшчэ адну важную рэч. Газ і нафта – гэта ўжо не пра эканоміку. Гэта пра кантроль. Калі эканоміка краіны залежыць ад чужых рэсурсаў, яе можна прымушаць прымаць розныя рашэнні. Дарэчы, гэтая схема выкарыстоўваецца не толькі супраць Беларусі. У 2007 годзе канфлікт вакол нафтаправода «Дружба» на некалькі дзён спыніў пастаўкі нафты ў Еўропу. Гэта яшчэ раз паказала, што праблема Беларусі ніколі не была унутранай праблемай. Яна закранае бяспеку Еўропы. У 2020 годзе супраціў Беларусі праявіўся ўжо ў значна шырэйшай форме, калі беларусы масава выйшлі на мірныя пратэсты. У жніўні 2020 года супрацоўнікі дзяржаўных СМІ у Беларусі пачалі сыходзіць з працы і страйкаваць, бо не хацелі ўдзельнічаць у хлусні. У гэты момант іх пачалі замяняць расейскія медыякадры. І ў момант глыбокага палітычнага крызісу гэта падалі як медыйную дапамогу. А па факце гэта было ўмяшэнне ў інфармацыйную прастору нашай краіны. Праўда павінна называцца праўдай. Калі адна дзяржава ўплывае на палітычнае жыццё другой краіны, выкарыстоўвае эканамічны ціск і бярэ пад кантроль яе інфармацыйную прастору, гэта мае назву дакладна інтэрвенцыя. У 2022 годзе ўсё стала адкрытай вайной. Расія пачала паўнамаштабную агрэсію супраць Украіны. І адным з плацдармам для гэтай агрэсіі стала тэрыторыя Беларусі. З беларускай зямлі запускаліся ракеты, праз Беларусь ішлі расійскія войскі, танкі і тэхніка. І тут ужо не можа быць двух тлумачэнняў. Калі тваю тэрыторыю выкарыстоўваюць для нападу на суседнюю дзяржаву, гэта ўдзел у агрэсіі. Гэта факт, якому ёсць і ваеннае, і прававое вызначэнне. Інтэрвенцыя. Але пры гэтым трэба сказаць галоўнае. Беларусь гэта не толькі рэжым. Беларусы не саўдзельнікі. Беларусы закладнікі не па сваёй волі. І таму мы просім не караць народ, а прызнаць факт інтэрвенцыі. Бо толькі праз гэта беларусы змогуць вяртаць сваю краіну, сваю суб'ектнасць і права самім вызначаць сваю будучыню. Шановнае панства, Еўропа ўжо сёння плаціць за тое, што недаацаніла Беларусь учора. У 1996 годзе гэта трактавалася як унутраная праблема. У 2000-х годах як эканамічныя спрэчкі. У 2020 годзе як палітычны крызіс. Але ў 2022 годзе гэты шлях прывёў да ракет, якія ляцелі на Кіеў і захад Украіны з тэрыторыі Беларусі. Таму мой заклік вельмі канкрэтны. Я прашу вас ініцыяваць у Еўрапейскім парламенце працэдуру афіцыйнага разгляду пытання расійскай інтэрвенцыі ў Рэспубліку Беларусь як сістэматычнага і шматгадовага працэсу, які паступова пазбаўляў Беларусь магчымасці самастойна вызначаць сваю будучыню. І ў 2022 годзе перайшоў у ваенную фазу праз выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для агрэсіі супраць Украіны. Я прашу не пакідаць гэтае пытанне ў зоне палітычнай неакрэсленасці. Я прашу вынесці яго ў поле еўрапейскага палітычнага і прававога рашэння. Бо гаворка ідзе не толькі пра страту суверэнітэту Беларусі. Гаворка ідзе пра бяспеку ўсёй Еўропы. Рашэнне Еўропы павінна стаць не проста сімвалам, а асновай для далейшых дзеянняў, для дакладнай палітычнай ацэнкі, для міжнароднай адказнасці і для падтрымкі беларускага супраціву. Бо народ, які прызнаны ахвярай інтэрвенцыі, мае права абараняць сваю краіну. І я кажу гэта вам не як тэарэтык, а як чалавек, для якога гэта рашэнне мае цану жыцця. Магчыма, сёння я звяртаюсь да вас у апошні раз. Не таму, што я військовы, а таму, што пагроза для Еўропы набыла занадта небяспечныя маштабы, каб яе можна было ігнараваць хоць адзін дзень. І занадта сур'ёзны характар, каб Еўропа магла дазволіць сабе яшчэ адну памылку. Ніколі зноў павінна набыць практычны сэнс, бо гэтыя словы маюць вагу толькі тады, калі за імі стаіць здольнасць народа абараніць сябе. Thank you. Я дазволю сабе адарвацца ад паперкі. Я выключна размаўляю беларускай мовай, таму мне дапаможа мой сябра. Так, перакладзеш? Глядзіце, я прыехаў з Украіны, я прыехаў з фронта, з вайны. Што я хацеў давесці? Я мог бы сам ствараць сваё жыццё ў якой-небудзь цывілізаванай еўрапейскай краіне і пачынаць свой ранак
наприклад, з кави, там, круасана ці яшчэ штосьці. Але я абраў украінскі сухпай. Таму што калі я ў адпустцы, я бачу усмешкі дзетак. А яшчэ праз вызваленне Украіны я бачу вызваленне Беларусі. Dear friends, I am coming from the Ukraine, from the front, and I would be able to make my life in the European Union and start my day with coffee and croissant. But I have chosen the army food. And why do I do it? Because when I come from the front again, I see the children smiling. Чаму я так моцна звяртаю ўвагу на тое, што зараз адбываецца ў Беларусі? Бо калі Расія паглынае якую-небудзь тэрыторыю, яна абалваньвае людзей, і сёння мы ва ўкраіне бачым башкіраў, якутаў, татараў, якія губляюць сваю ідэнтычнасць, сваю культуру і мову. Але яны падпарадковваюцца Крымлю і ідуць з вайной ва Ўкраіну. It's translated. Thank you. Can Ідуць you... вайной ва Ўкраіну. Я баюсь, што калі Расія паглыне Беларусь, то беларусы пойдуць з вайной на краіны, з якімі мяжуюць. А гэта Польшча і краіны Балтыі. Мы павінны сёння ўжо прымаць нейкія рашэнні. Я військовы, я прыехаў сюды, я адпрашваўся ў свайго кіраўніцтва. Вы не паверыце, як гэта было складана. Чаму я гэта раблю? Таму што мае палітыкі, вось тут я не вельмі хацеў казаць, але мае палітыкі не моцна зацікаўлены ў вызваленні Беларусі. Я кажу зараз пра офіс Ціханаўскай, АПК і вось гэта і ўсё. Мы, військовыя, павінны займацца військовай справай. Мы павінны рызыкаваць сваімі жыццямі для моцнага тыла, каб яны вырашалі лёс краіны. Але я сёння прыехаў сюды, таму што я бачу, яны зацікаўлены больш у фінансаванні, у атрыманні грантаў на сваё прыгожае жыццё. А я хочу павярнуцца дамоў. І сёння я тут з вами звяртаюсь да вас, ініцыяваць, разабраць праект інтэрвенцыі. Таму што калі мы прызнаем факт інтэрвенцыі, па закону, па статутах ААН, мы маем права на стварэнне вызваленчай арміі. Я хочу воевать за свою краіну, я хочу павярнуцца дамоў. І мне трэба ваша дапамога. Дякуй. Жыве Беларусь! Слава Украіне!